Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто праглядае наш YouTube-канал. Дзякую вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, слухаць гэтыя катэхезы, прынимаць веды, адкрываць сваё сэрца на Божае Слова і сапраўды глыбей перажываць святую Еўхарыстыю. Як заўсёды на пачатку просім Духа Святога, каб напаўняў нашыя сэрцы, каб асвятляў нас сваім святлом і каб даваў нам патрэбныя веды, патрэбныя дары, каб мы іх прысвойвалі і паводле іх жылі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды, Духу любові, напоўні нашыя сэрцы. Асвяці нас сваёй ласкаю, сваёй прысутнасцю агарні нас. Распалі любоў да Бога, да святой Еўхарыстыі, напоўні нас пабожнасцю, дай нам вялікую цярпялівасць і вытрваласць, каб верна чэрпаць Божыя ласкі і прыносіць багаты плён. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Дзякуй за супольную малітву. Працягваем нашыя катэхезы, падчас якіх мы разважаем паасобныя часткі святой імшы, адносімся да паасобных жэстаў. Можна сказаць, каб у кожнай падрабязнасці знайсці адпаведны сэнс, глыбіню, каб кожны удзел у святой імшы сапраўды быў своеасаблівы, глыбейшы, каб мы адкрывалі той змест, які літургія касцёла, традыцыя касцёла укладае ў гэтыя святыя абрады. Калі зазірнем у імшал рымскі, апошнім часам мы разважалі пра тое, што ўсё, што на імшы святой прамаўляецца, гэта не нешта спантаннае, гэта словы канкрэтныя, которые запісаны ў адпаведных кнігах. І адной з такіх найважнейшых кніг з'яўляецца рымскі імшал. І вось калі мы ў гэты і рымскі імшал зазірнем, напрыклад, на 70-ю старонку, то знойдзем там тэксты неабходныя для цэлебрацыі канкрэтнай святой імшы. Яны надрукаваныя вялікімі літарамі, чорным друкам, каб святару лягчэй было прачытаць, а асобна ўбачым таксама чырвоным друкам загалоўкі, назвы, заўвагі, якія калісьці называліся рубрыкамі. Ад чырвонага колеру, который на лацінскай мове называецца рубрус, гэта значыць чырвоны. У літургічных дакументах гэты набор тэкстаў называе для канкрэтнай цэлебрацыі святой імшы, называецца імшальным фармулярам. Гэта значыць усе тэксты напісаныя, которые неабходна ўзяць пад увагу, каб цэлебраваць святую імшу. Гэты імшальны фармуляр, пра яго мы сёння будзем у катэхезе размаўляць, змяшчае ў сабе усе патрэбныя для Еўхарыстыі на дадзены дзень, чы на дадзенае свята, на дадзеную патрэбу, чы для канкрэтнай асобы усе літургічныя тэксты. Пасля рэформы Другога Ватыканскага сабору гэты фармуляр уключае ў сабе наступныя тэксты. Што гэта за тэксты? Што там ёсць? Што складаецца на гэты фармуляр? Антыфона на ўваход, калекта, малітва над дарамі, прэфацыя, антыфона на камунію і малітва пасля камуні. З аднаго боку маем тыя тэксты у мшале, которые патрэбныя нам, каб адправіць святую імшу на адпаведны час, на адпаведнае свята, у адпаведны дзень,
А з другого боку, адпаведныя літургічныя тэксты Божага Слова. Мы казалі таксама, што ёсць такая кніга, которая называецца «Лекцыянары», ад «лекцыё» – чытанне. Гэтыя біблійныя чытанні, псальм і верш на Алелуя змешчаны ў лекцыянарыі імшальным. І з аднаго боку патрэбны нам імшал, рымскі імшал, з фармулярам імшальным, а з другого боку таксама патрэбны нам лекцыянары, таксама імшальныя лекцыянары, дзе знаходзяцца менавіта гэтыя чытанні патрэбныя, псальм і таксама верш на Алелуя на адпаведны дзень. Яны таксама ўваходзяць у склад імшальнага фармуляра. Яшчэ трэба ўзгадаць адпаведныя спевы, заклікі да малітвы вернікаў. Падчас укладання гэтага фармуляра да сітуацыі, адпаведна да патрэбы, трэба браць пад увагу розныя абставіны. І сёння хацеў бы паказаць, звярнуць увагу альбо задэманстраваць, адкуль святар ведае, што сёння менавіта з гэтай старонкі трэба маліцца і з гэтай старонкі трэба чытаць. У кожнай дыяцэзіі маем літургічны каляндар. Гэта літургічны каляндар нашай мінска-магілёўскай архідыяцэзіі на год літургічны. Ён пачынаецца ад першай нядзелі адвенту, таму 2023, і заканчваецца нядзеляй Хрыста Валадара ў 2024 годзе. На працягу гэтага году, который маем год літургічны, кожны дзень абазначаны вельмі канкрэтнымі дадзенымі, которые трэба браць пад увагу, каб гэтая цэлебрацыя святой імшы была правільнай. Гэта значыць, каб ужыць адпаведнага літургічнага фармуляру. Тут напісана, калі уводзім у сакрыстыю, найчасцей там святары маюць, напісана, што, напрыклад, сёння мы маем 6-й дзень мая, імша уласная, прэфацыя велікодная, і потым напісана першае чытанне з дзеяў апосталаў, псальм 149, Евангелія паводле святога Яна 15 раздзел. Усё канкрэтна напісана, і ў адпаведны спосаб сёння можам маліцца толькі гэтым фармулярам. Звярніце ўвагу на тое, што найчасцей ва ўсім свеце молімся тым самым фармулярам. Гэта тыя прадпісанні літургічнага календара канкрэтнай дыяцэзіі, которые ўжываюцца дзеля таго, каб мы маліліся правільна, не знову ж кожны выдумвае сваё, але паводле акрэсленай схемы, паводле дадзеных, которые мы можам знайсці ў гэтым календары. Калі гаворым пра імшальны фармуляр, то вельмі важна, каб браць пад увагу тое, што напісана менавіта ў гэтым літургічным календары. Гэта сімвалізуе з аднаго боку такое паслушэнства, адданасць касцёлу, біскупу яго вызначае, падпісвае, але таксама гэта таксама праяў такой каталіцкасці, паўсюднасці касцёла. Звярніце ўвагу, падумайце, уявіце сабе, тымі самымі словамі. Тыя самыя словы выказвае святар ва ўсіх частках свету. Тыя самыя словы чуюць вернікі, вядома, ў сваіх мовах ва ўсіх частках свету. Тое самае чытанне, тое самае Евангелие. Мы адзін касцёл. Гэта вельмі важна, гэта вельмі такое моцны досвед, калі мы уявім, паспрабуем неяк узнесціся вышэй са свайго гэтага мясцовага касцёла, выйсці шырэй. І гэта ўсё сведчаць менавіта тыя канкрэтныя малітвы. Далей, калі мы гаворым, як выбраць гэты імшальны фармуляр, то трэба браць пад увагу таксама некія літургічныя прадпісанні, з которымі сёння хочам трохи зазнаёміцца і зразумець таксама, што кожны з нас у адпаведным часе, у адпаведных абставінах мае таксама вялікі ўплыў на тое, якая будзе імша адпраўлена, паводле якога фармуляру. Ёсць такія святы, абставіны, калі яго нельга памяняць. Мусіць быць толькі гэты і нельга ўзяць яго іншага. А ёсць такія моманты, калі святар менавіта на просьбу ці па просьбе вернікаў,
которые пра гэта ведаюць, а вы ўжо будете ведаць пра гэта, можа узяць іншы фармуляр, альбо той, который патрэбу маюць, у якім патрэбу маюць вернікі, каб адправіць святую імшу. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу у 7 раздзеле кажуць так. Там напісана пра выбар імшы і яе частак. Гэтыя ўводзіны даюць вельмі шырокія магчымасці выбару тэкстаў, каб яны, наколькі гэта магчыма, адпавядалі патрэбам духоўнай падрыхтаванасці, а таксама здольнасці удзельнікаў. Звярніце увагу, вельмі шмат залежыць ад тых, хто ўдзельнічаў у літургіі. Патрэба адпаведная, духоўная падрыхтаванасць і здольнасць удзельнікаў. Калі гэтага няма, то вядома, што святар сам выбірае, але заахвочваю таксама, каб мы, выслухоўваючы гэтыя катэхезы, умелі актыўней улучыцца менавіта ў літургію, між іншым таксама у тым, каб выбраць гэты адпаведны фармуляр. Далей у агульным уводзінах да рымскага імшалу гаворка ідзе аб тым, каб святар пры выбары тэксту меў на ўвазе хутчэй духоўную карысць народа Божага, чым свае асабістыя схільнасці. Яшчэ раз, вельмі канкрэтная ўвага, которая перш за ўсё запрашае менавіта народ Божы, духоўную карысць, каб ён паказваў, якую мае патрэбу, і ў гэтай патрэбе, калі ёсць адпаведны фармуляр, можна і трэба памаліцца. Апрача таго, трэба памятаць, што выбар частак павінен рабіцца у паразуменні з тымі, хто так ці інакш бярэ ўдзел у цэлебрацыі літургіі, ці у якім выпадку, не выключаючы вернікаў у тых пытаннях, якія датычацца непасрэдна іх. Кожны сказ паказвае, што выбар імшальнага фармуляра гэта не толькі альбо не столькі выбар і зразуменне менавіта святара. Запрашае, кожны сказ гэта запрашэнне вернікаў, каб прынялі ўдзел у выбары гэтага фармуляра і каб ён быў дапасаваны да тых патрэбаў, з которымі яны прыходзяць да Пана Бога. Далей чытаем так, у тым самым пункце. Паколькі даецца шырокая магчымасць выбару розных частак імшы, неабходна, каб д'якан, лектары, псальміст, кантар, каментатар і хор, кожны ў сваёй паслузе, яшчэ да пачатку цэлебрацыі дакладна ведалі, якія з прызначаных для іх тэкстаў будуць ужывацца. Непрадбачлівасць сітуацыі не павінна быць, што хтосьці выходзіць і першы раз бачыць гэты тэкст, і ён не ведае, чаму ён, і гэта адразу адчуваецца, разумеецца. Справа ў тым, каб літургія, менавіта у тым, калі мы выбіраем фармуляр, пачынаецца падрыхтоўка да гэтай літургіі. Мы выбіраем, аб чым будзем маліцца, і гэта не толькі нашы інтэнцыі, але менавіта дабіраем адпаведныя літургічныя тэксты. Гэта значыць тое, што ў мшале, тое, што ў лекцыянарыі, каб яны адпавядалі дадзенай патрэбе. Гарманічнае і ўпарадкаванае выкананне абрадаў дапамагаюць скіраваць душы вернікаў да поўнага удзелу Эўхарысты. І ведаем, што так павінна быць, да гэтага імкнемся. Важным з'яўляецца тое, каб мы умелі зрабіць такія нашыя літургічныя спатканні, калі будзем пра гэта размаўляць са святаром, з душпастырам, на гэта звернем увагу. Вядома, калі прыйдзем за хвіліну да імшы, скажам, што хочам такі чи другі фармуляр, святар можа яго змяніць, трэба будзе пашукаць, і часамі можа бачым, як можа не прыгатаваны, альбо трэба змяніць фармуляр, святар пераліствае гэтыя карткі ў мшале, шукалі адпаведнай формулы. Гэта, вядома, трэба заранёў зрабіць, каб цэлебрацыя была спакойная, пэўная і прыгатаваная. У першай частцы 7 раздзелу, там, дзе гаворка ідзе пра выбар святой імшы, увесь час гаворым пра агульныя ўводзіны да рымскага імшалу, пададзеныя магчымасці выбару імшы у нядзелю, у буднія дні адвенту, перыяду нараджэння Пана, Вялікага посту, у вялікадны перыяд.
таксама ў святы і абавязковыя і неабавязковыя ўспаміны. Звярніце ўвагу, на кожны гэты дзень, на кожную гэтую абставіну ці літургічны час ёсць свой уласны фармуляр, который вельмі часта нельга змяніць, ён павінен быць у адпаведным часе. Так як мы цяпер маем 6-ю велікодную нядзелю, панядзелак на 6-ю велікодную нядзелю на панядзелак гэтага тыдня велікоднага прызначаныя адпаведныя малітвы. Калекта, то, што мы казалі, антыфона на ўваход, калекта, малітва над дарамі, антыфона на камунію і малітва пасля камунію, а таксама адпаведныя літургічныя чытанні. У другой частцы, калі мы гаворым пра выбар святой імшы, пададзеныя крытэрыі выбару таксама розных частак святой імшы, чытанняў, малітваў, эўхарыстычных малітваў і спеваў. Гаворка там ідзе пра тое, што ў нядзелі і ў вызначаныя ўрачыстасці маем 3 чытанні, абавязкова чытаем чытанне з прарока, апостала і Евангеля. У велікодны перыяд, згодна з традыцыяй касцёла, чытаюцца дзеі апосталаў замест чытання са старога запавету. Усё гэта спрыяе выхаванню хрысціян дзеля зразумення працягласці дзеянняў збавення, згодне з цудоўным Божым провідам і такім Божым выхаваннем, так як Бог выхоўвае свой народ, бачым гэта ў Бібліі, так нас выхоўвае, калі мы адкрываем сэрца, таксама на сэрцы на гэтыя чытанні. У імшах з удзелам асаблівых супольнасцяў дае святару магчымасць выбраць чытанні больш прыдатныя для такой цэлебрацыі. У кантэксце розных сітуацый, калі удзяляюцца сакраменты альбо сакраменталіі, таксама для імшаў, якія цэлебруюцца ў розных патрэбах, маем абгрунтаванне, што лекцыянарыі служаць для таго, каб праз адпаведна падабранае Божае Слова, якое слухаюць вернікі, весці іх да больш поўнага спасціжэння таямніцы, у якой яны прынімаюць удзел. Гэта значыць, калі адбываецца сакрамент імша святая, падчас якой цэлебруецца хрост, у адпаведны спосаб будзе фармуляр, калі гэта магчыма, і таксама дабіраюцца адпаведныя чытанні, которые падкрэсліваюць духоўнае значэнне таго абраду, які адбываецца падчас гэтай святой імшы. Лекцыянарыі служаць для таго, каб праз адпаведнае падабранне Божага Слова, яшчэ раз, вернікі, которые слухаюць, ўсё больш і поўна спасцігалі тую таямніцу, якую прынімаюць удзел. Тэксты, якія чытаюцца на цэлебрацыі, трэба падбіраць, маючы на ўвазе як адпаведныя пастырскія меркаванні, гэта значыць святар ведае, мае свой досвед, а таксама магчымасці выбару, які даецца ў гэтай справе, тое, што змяшчае літургічны каляндар. Часамі нічога не можна памяняць, нічога не можна выбраць, дадаць, бо літургічны каляндар кажа, што ў гэты дзень, у гэтае свята, урачыстасць можна ужыць толькі гэтага фармуляру і толькі гэтых чытанняў. Часам даецца даўжэйшы і карацейшы варыянт таго ж самага тэксту. Пры выбары паміж гэтымі 2 варыянтамі неабходна браць пад увагу пастырскія крытэрыі. Гэта значыць, для каго мы чытаем, маем свядомасць, што гэтая увага, асабліва слухачоў маленькіх, меншых, яна меншая, тады гэтыя чытанні скарачаюцца, лепей узяць карацейшую версію. Трэба таксама мець на ўвазе здольнасці вернікаў з карысцю слухаць даўжэйшае альбо карацейшае чытанне, здольнасць успрымаць больш поўны тэкст, які будзе растлумачаны пасля ў гамілі. 7 раздзел агульных уводзінаў да рымскага імшалу складаецца таксама з 2 частак і мае тытул «Розныя імшы і малітвы», а таксама «Імшы за памерлых». У першай частцы «Розныя імшы і малітвы» на самым пачатку так чытаем. Паколькі літургія сакраментаў і сакраменталіяў чыніць, што Божая ласка, якая зыходзіць з пасхальнай таямніцы, асвячае амаль усе падзеі ў жыцці адпаведна настроеных вернікаў, і паколькі эўхарыстыя гэта сакрамент сакраментаў, то імшал падае узоры такіх імшаў і малітваў, якія могуць ужывацца ў розных абставінах хрысціянскага жыцця, у патрэбах усяго свету,
а таксама паўсюднага альбо мясцовага касцёла. Калі зазірнем так больш глыбока, то заўважым гэтыя розныя патрэбы. Гэта можа быць імша за сям'ю, імша аб дождж, аб добрую пагоду, аб ураджай, аб супакой. Звярніце ўвагу на тое, што ёсць імша, тыя фармуляры, которые ўжо надрукаваныя, узнікаюць розныя іншыя патрэбы, і часамі кангрэгацыя Божага культу дадае. У апошнім часе, некалькі год назад, імша ў такой патрэбе была дададзена імша падчас ковіду, тое, што мы маліліся падчас эпідэміі, таксама адпаведны фармуляр з гэтымі імшамі. Так што гэта справа вельмі дынамічна, ёсць шмат, которых і ёсць, можна ўжываць, можна пацікавіцца, запытаць у святара, якія там патрэбы, на якія звяртае ўвагу касцёл, і звярнуць увагу, што сапраўды маю такую патрэбу. Гэта можа быць яшчэ раз патрэба ўсяго свету, хрысціянскага жыцця, паўсюднага альбо мясцовага касцёла, ёсць гадавіна прасвячэння касцёла. Могуць быць таксама такія вельмі асабістыя патрэбы. Гадавіна пасведчання, гадавіна хросту, гадавіна сакраменту шлюбу, сужанства. Гэта ўсё тое, што змешчана ў імшале, і на кожную такую абставіну ёсць свае малітвы. Гэта хацеў бы вам данесці, перадаць, і пра гэта можна пацікавіцца, і гэта трэба ўжываць. І тады сапраўды чалавек зусім інакш адчувае, калі чуе не толькі імя сваё, але менавіта гэтую канкрэтную нагоду, з якой прыходзіць, і імшальныя тэксты адказваюць, выказваюць гэтую нагоду. Чуецца, што тады малітва такая вельмі жывая, датычыць усіх прысутных і гэтай канкрэтнай патрэбы. Пасля таго, што мы назвалі, ўжо пералічваюцца розныя катэгорыі такіх імшаў і нормы, звязаныя з іх цэлебраваннем. Да іх належаць абрадавыя святыя імшы, імшы ў розных патрэбах, імшы з нагоды розных акалічнасцяў, а таксама ватыўныя імшы. Імша пра Божае сэрца, імша аб Духу Святым, імша пра Маці Божую і гэтак далей, пра мучанікаў, пра апосталаў. Розныя варыянты там можна знайсці. Запрашаю, заахвочваю, хай гэта будзе своеасаблівае заданне, знайсці час перад імшой, асабліва можа пасля імшы, пацікавіцца, падысці да святара, пакажыце імшал, якія там розныя патрэбы, паказвае імшал, можна знайсці, каб пра іх таксама аб іх памаліцца. У другой частцы імшы за памерлых падкрэсліваецца тое, што касцёл складае эўхарыстычную ахвяру Пасхі Хрыста за памерлых, дзеля таго, каб яна дапамагла ўсім членам касцёла, якія яднаюцца паміж сабою. Адным, якія прыносячы духоўныя дары, другім, гэта значыць тыя, хто каму прыносіць таксама суцяшэнне. Пасля чытаем, што сярод імшаў за памерлых на першым месцы знаходзіцца пахавальная імша. Потым узгадваецца наступная імша за памерлых пасля атрымання весткі пра смерць, пры канчатковым пахаванні памерлага, у дзень першай гадавіны смерці і іншыя штодзённыя імшы за памерлых, которые таксама у адпаведных умовах, пра которые мы казалі, можна цэлебраваць. Агульныя ўводзілы на рыбскае імшалу не толькі пералічваюць катэгорыі гэтых імшаў, але таксама падаюць нормы, звязаныя з іх цэлебрацыяй. Гэта значыць, калі можна, а калі нельга іх цэлебраваць. Пра гэта мы таксама казалі. Яшчэ дзве апошнія справы заслугоўваюць нашай увагі. Першая адносіцца да кароткай гаміліі падчас пахавальнай імшы. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу падкрэсліваюць выразна, што яна ні ў якім разе не павінна мець характару пахавальнай жалобнай прамовы. Другая заўвага тычыцца душпастыраў. Пры ўкладанні і выбары зменных частак імшы за памерлых і асабліва пахавальнай імшы, малітваў, чытальняў, агульнай малітвы вернікаў трэба з пастырскім меркаваннем браць пад увагу асобу памерлага, ягоную сям'ю, прысутных на пахаванні. Пастыры павінны звяртаць асаблівую увагу на тых, хто ў сувязі з пахаваннем прысутнічае на цэлебрацыі літургіі альбо слухае Евангелія. Ці гэта будуць не католікі, ці толькі католікі, якія ніколі або амаль ніколі не ўдзельнічалі ў Эўхарыстыі, альбо тыя, хто, як здаецца, страціў веру.
бо святары гэта слугі Евангеля Хрыста для ўсіх. Звярніце ўвагу не толькі канкрэтныя абставіны, што гэта вось смерць чалавека, але нават у гэтых абставінах можна так дабраць гэты фармуляр і слова, каб яно страпіла менавіта да тых удзельнікаў, да розных, можна сказаць, катэгорый рознай сітуацыі удзельнікаў, каб кожны пачуў, што гэтае слово менавіта для мяне, каб ніхто не чуў менавіта сябе такім чужынцам, непатрэбным, незаўважаным. Гэта столькі зместу, который я сёння хацеў бы вам перадаць, звяртаючы увагу на тое вялікае багацце імшалу альбо імшальнага фармуляру ці імшальных фармуляраў. Гэта багацце нашага касцёла, багацце традыцый, і гэта той голас паўсюднага касцёла, які гучыць і ў нашых касцёлах. Прыслухаемся да яго, але таксама запрашаю, заахвочваю, каб разам са святарамі удзельнічаць у такім прыгатаванні да літургіі, таксама мець сваю ролю ў выбары гэтага імшальнага фармуляру. Няхай добры Бог усім нам благаслаўляе, сілы дае патрэбную мудрасць, каб мы яшчэ глыбей перажывалі святую імшу і сапраўды услухоўваліся ў кожнае слова, якое Бог да нас і касцёл да нас кіруе. Сардэчна дзякую вам за ўвагу. Хвала Хрысту. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.